Так, здається, усі фігури на місцях. Усьо, можна починати гульню. Мау, сябри, ви вже тут. Привітання! Запрошую вас побыть болельщиками, бо у нас з Бусликом сьогодні запланований серйозний шахматний турнір. До речі, а де Буслик? Ви його не бачили? Спазняється малий. Думаю, хвилюється. Йому ж прийдеться гуляти з таким моцним суперником. Але не треба було згаджатися, коли боїшся проіграти. Так, сябри, ви почекайте, а я пойду Буслика приведу. І усьо ж я не розумію, чому нельга гэтага робіць. Буслик, ти тут. Рмал, а я тебе повсюль шукаю. Добре, що ти прийшов. З глядачами вже повітався? Ой, ні, не поспів. Дик давай хоче вітайся і будемо починати гульню. Ага, добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Привітання, Рися. Так, Буслик, я усе до гульні подрихтувала, тому буду ходити перший. Ти не супроть? Угу. А може, гэта нейкая дрэнная прымета? Дрэнная прымета, калі я хаджу перший? Гэта яшчэ чаму? А можа, яны падумаюць, што я на самой справе збіраюся іх лавіць і пакрыўдзяцца? Кого ловить? Хто покрыўдзіцца? Фігури шахматні. Так, Буслик, зараз же перестань дуреть. Ти будеш гуляти, ці здаєшся? А? Ой, чаму гэта я здаюся? Не, давай гуляць. Значить, я хаджу. Буслик, уважліва глядзі на дошку. Ага. А можа, у топу є знаёмая варона? І ён можа спытацца у яе, чаму так кажуць? Не, так гулять немагчыма, Рмал. Буслик быццам спіць з адкрытымі вачыма. Можа, яго водой холодной облить, каб ён прачнуўся? Ха-ха, так, збегла за водой. Про іншых птушак жа так не кажуць. Ні про голубоў, ні про сінічак, ні про папугаяў. Нешта я нічога не разумею. А вось і я, і водичка холодненькая. Зараз я малога мігом обуджу. Рыся, што ты робіш? А ну спыніся. Тимофей, верні мой кубочек і не перешкоджай. А што ты з ім збіралася зрабіць? Облить Буслика холодной водой. Гаёечкі! Не чакаў ад цябе такога, Рыся. Вы пасварыліся і холоднай вадой абліваецеся? О, привітанне, Тимоч. Вось нарэшце, прачнуўся, Рмал. Прывітанне. А зараз растлумачце, чаму вы збіраліся аблівацца вадой? Гэта ж трэба такое прыдумаць. А што было рабіць, калі Буслик быццам спаў з адкрытымі вачыма, Рмал? Мы збіраліся ў шахматы гуляць. Я гледачоў запрасіла быць болельшчыкамі. А малы ўвесь час нешта незразумела гаварыў і на дошку нават не глядзеў. Дык вось у чым справа. Рыся, а чаму ты вырашыла, што я спаў? Я думаў. І аб чым такім важным ты думаў, Буслик, што ні на гульню, ні на сяброўку увагі не звяртаў? Тимофей, справа ў тым, што я сёння на занятках у акно паглядзеў, а там вароны былі. І мне так цікава стала за імі назіраць. І што ж такога цікавага рабілі гэтыя вароны? Ой, адна гушкалася на правадах, быццам на арэлях. Гэта было так смешна. А дзве другія дзяўблі акрайчык хлеба. І рабілі яны гэта строга па чарзе, каб кожны хапіла. Гэта было так па-сяброўску. Ну, назіраць за птушкамі сапраўды вельмі цікава. Але настаўніца спыталася ў мяне, чаму я лаўлю варон. Сказала, што так рабіць нельга, а ўсе чамусьці рассмяяліся. Але ты ж іх не лавіў, Рмал? Дакладна не лавіў. Я на сваім месцы сядзеў у класе, а вароны былі на вуліцы. Вось я цэлы дзень і думаю, чаму нельга назіраць за варонамі? Увогуле, адкуль настаўніца даведалася, што я гляджу менавіта на варон? На вуліцы ж не толькі яны былі. Ой, маленечкі, зараз усё мне стала зразумела. Лавіць варон – гэта проста выраз такі. І што ён азначае? Ну, пра чалавека рассеянага, які робіць нейкую справу няўважліва, кажуць, што ён лічыць ці ловіць варон. Ты ж перастаў слухаць настаўніцу на уроку, Буслик? Ну, так. На некалькі хвіліначак перастаў. Вось яна і сказала, што ты ловіш варон. І менавіта таму ўсе засмяяліся, Рмал. Значыць, назіраць за варонамі можна?
яны не пакрыўдзяцца? Не пакрыўдзіцца, буслік. Ім нават можна даць зярнятак і паглядзець, як яны будуць частавацца. А вароны, дарэчы, даволі разумныя птушкі. Іх можна навучыць карміцца на адным месцы ў адзін і той жа час. Мам, я таксама хочу прывучаць варон. Можам гэтым заняцца разам, але карміць варон ці сачыць за імі мы будзем толькі ў вольны час. А на уроках я буду уважліва слухаць настаўніцу. Так. Каб яна больш не гаварыла, што я лаўлю варон. А зараз, калі ты, буслік, больш не думаеш пра сваіх варон, можа, ўсё ж згуляем у шахматы. Але вашу партыю прыйдзецца адкласці на заўтра, бо зараз час глядзець мультфільм. Я буду глядзець яго уважліва, а не лавіць варон. А зараз вам час да адпачынку рыхтавацца, а мне час дадому ісці. Бяжим мыть тварыкі, чысціць зубкі, ды адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Я хочу убачыць сон пра птушак. Пра сваіх любімых варон, Рмаў. А чаму бы не? А мне тады няхай прысняцца спартыўныя рэкорды. Ой, няхай усе убачаць сны сваёй мары. Дабранач, сябры. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в